25 красавіка па ўсёй краіне прайшоў рэспубліканскі суботнік, да якога таксама далучыўся і Шклоўскі раён. Дзякуючы агульным намаганням у навядзенні парадку зароблена больш за 37 тысяч рублёў. Грашовыя сродкі будуць пералічаны на рахунак аблвыканкама і традыцыйна пойдуць на добрыя мэты. Турыстка-экскурсійны комплекс Лысая гора. Менавіта тут работнікі апарата райвыканкама, сярод якіх намеснікі старшыні і начальнікі аддзелаў наводзілі парадак пасля зімы. Каб зрабіць гэта месца больш утульным кутком для адпачынку грамадзян. Было зроблена нямала. Прыбіраліся рэшткі мінулагодняга лісця, высякалася лішняя драўняна-хмызняковая расліннасць. Акрамя гэтага прыводзіліся ў парадак пешаходныя дарожкі і ажыццяўлялася афарбоўка малых архітэктурных формаў. Было принято решение в данном месте, на Лысой горе, навести порядок, убрать туда павшие и сучья, и ветки. Еще больше облагородить это место для привлечения туристов, для привлечения наших шкловчан, наших жителей, чтобы они посещали данное место, отдыхали семьями, с детьми, проводили свой досуг, скажем так. Поэтому сегодня в этом месте наша бригада наводит порядок. Значит, будет приложено максимум усилий, чтобы еще больше благоустроить, еще больше, так сказать, создать условия для отдыха наших жителей. Напярэдадні ўдзел ва ўборцы тэрыторыі месца адпачынку Сярэбраны ручай прынялі і спецыялісты падраздзялення ў райвыканкама. Пакуль прыбіралася тэрыторыя ад смецця, якое часцей за ўсё пакідаюць самі жыхары горада, работнікамі камунальнага прадпрыемства вялася праца па ўсталёўцы новых альтанак. На працягу ўсяго прошлага тыдня работнікі ўсіх арганізацый і прадпрыемстваў займаліся ўборкай і добраўпарадкаваннем на прылеглых тэрыторыях, у тым ліку да сваіх адміністрацыйных будынкаў. Так, да прыкладу, сіламі работнікаў масларобнага завода каля арганізацыі стаў ярчэй плот. Увогуле, працы па добраўпарадкаванню раёна не спыняюцца ні на дзень. Так, каля 10 кіламетраў дарогі да аграгарадка Гавяды зусім скора будуць радаваць аўтаўладальнікаў новым пакрыццём. На данный момент здесь происходит текущий ремонт автомобильной дороги под названием Белынь-Чешков через Головчины. Также производится ямочный ремонт. Суботнік – добрая традыцыя, але гэта толькі яшчэ адна нагода, каб усім разам пасля зімовага перыяду зрабіць раён чысцей.